Сям'ю беларусаў, маці і сына дэпартавалі са Швецыю ў Беларусь. Дэпартацыя пагражае яшчэ аднаму чалавеку з гэтай сям'і. Што гэта значыць, як магла скласціся такая сітуацыя і ці знаходзяцца пад пагрозай беларусы ў краінах еўразвязу? Пра гэта мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І нашы сённяшнія госці – Зміцер Вассерман, прадстаўнік Народнай амбасады Беларусі ў Швецыі і юрыст Алесь Михалевич. Першае пытанне да вас, спадар Вассерман. Наколькі я разумею, вы меліся сустракацца з прадстаўніком міграцыйнай службы Швецыі, каб абмеркаваць гэты выпадак. Ці атрымалася сустрэцца і ці далі яны вам тлумачэнне, што ж там атрымалася ў гэтай сітуацыі? Мы размаўлялі з прадстаўніком міграцыйнай службы па тэлефону. Гэта не датычылася менавіта гэтай справы, таму што мы распачалі з імі дыялог яшчэ раней, і гэта прывяло да таго, што яны у лютым аднавілі інфармацыю па краіне, якая значна лепш адлюстроўвае сітуацыю ў Беларусі, тую атмасферу тэрора, якая зараз, якую мы маем у Беларусі. І у жніўні мы аднавілі кантакт пасля таго, як аператар Сергея Ціхановскага, Константин Сірогін, атрымаў яшчэ адну адмову, на гэты раз у міграцыйным судзе. Мы аднавілі зноў з імі кантакт і пачалі пытацца, як так атрымліваецца, што яны аднавілі інфармацыю па краіне, але ў судах па-ранейшаму выкарыстоўваюцца аргументы, якія выкарыстоўваліся раней, якія больш, яны самі прызналі, што больш не дзейнічаюць, таму што інфармацыя адноўлена і зараз вельмі іншая сітуацыя. І учора я размаўляў з прадстаўніком міграцыйнага агенцтва, і яны мяне упэўнілі, што яны зараз пераглядзяць справы беларусаў, уключаючы тых, каму адмовілі ў прытулку. Гэта будзе, магчыма, доўгі працэс, таму паралельна з гэтым мы патрабуем ад міграцыйнага агенцтва, каб яны ўвялі мараторый на дэпартацыю беларусаў, каб тыя беларусы, справы якіх яны пераглядаюць, не былі дэпартаваны падчас таго, як яны гэта пераглядаюць. Што датычыцца вашего пытання, як склалася гэтая сітуацыя, я думаю, што тут сітуацыя звязана з двумя фактарамі. Па-першае, гэта вельмі абмежаваны палітычны кантроль над міграцыйным агенцтвам. У Швецыі ёсць заканадаўства, якое не дазваляе палітыкам умешвацца ў справу працы ўрадавых агенцтв, акрамя як не напрамую праз заканадаўства. І гэта, у прынцыпе, вельмі добры прынцып. Ён зроблены для таго, каб не было тэлефоннага права, каб міністр не мог патэлефанаваць агенцтву і казаць, парашай тое ці іншае пытанне. Вось. Але ў гэтым выпадку гэта працуе дрэнна. І мы ведаем, што шведскія палітыкі, уключаючы ўрад, былі самі фрустрыраваны сітуацыяй у міграцыйным агенцтве. Але не маглі нічога наконт гэтага зрабіць, таму што гэта канстытуцыйны прынцып, што агенцтва працуе незалежна ад урада. І праблема была ў тым, што проста у агенцтве не было дастатковай кампетэнцыі, каб ацэньваць сітуацыю ў Беларусі. Ёсць вельмі шмат краін у свеце. У ўсіх этих краінах розная сітуацыя. У Беларусі вельмі спецыфічная сітуацыя. То есть, звычайна, рэпрэсіі сканчваюцца, калі сканчваецца такі бачны крызіс. У Беларусі было наадварот. Масавыя рэпрэсіі, масавы тэрор пачаўся пасля крызіса 2020 года. То есть, рэжым пачаў помсціць усім, хто удзельнічаў у мірных дэманстрацыях. І шведскае агенцтва гэта не да канца зразумела. Таму нам прыйшлося распачаць з ім дыялог, які, я спадзяюся, дасць плён. То есть я спадзяваўся яшчэ ў лютым, што гэта дасць плён, калі яны аднавілі гэтую інфармацыю аб краіне. Але зараз высвятляецца, што
нягледзячы на тое, што інфармацыя была адноўлена, яна не была аператызавана, узята у практыку, не выкарыстоўвалася як трэба. І зараз мы зноў у дыялогі з міграцыйным агентствам і спадзяемся, што зараз можа гэта палепшыць сітуацыю. Дзякуй. Спадар Михалевич, да вас такое пытанне. Вы звычайна папярэджвалі наконт іншых краінаў, куды не варта ездзіць беларусам, што там могуць выдаць. Ну, адна рэч, адмова ў прытулку, гэта даволі частая справа, у тым ліку ў розных краінах еўразвязу. Але наколькі вас здзівіла гэта сітуацыя, што з еўразвязаўскай краіны беларусаў вывезлі і выдалі ў Беларусь? Мяне вельмі здзівіла, што гэта адбылося са Швецыі, таму што з Літвы такія выпадкі ўжо былі. І раней у Швецыі проста не было фізічна магчымасці рэалізаваць дэпартацыю, таму што мяжы з Беларусю няма, а дэпартаваць в іншую трэцюю краіну забаронена, трэба дэпартоўваць менавіта ў Беларусь. І, канешне, тут вельмі занепакойвае той факт, што Літва апроч таго, што дэпартуе тых людзей, тых беларусаў, якіх яна прымае рашэнне дэпартаваць, яны таксама пачалі дапамагаць іншым міграцыйным агентствам дадзеным выпадку Швецыі. Таму для мяне гэта было сапраўды навіной, вельмі непрыемнай навіной. І думаю, што правільна было бы нават, калі Швецыя адмаўляе канкрэтнаму чалавеку, проста ён не будзе мець сацыяльнай дапамогі, ён будзе мець прадпісанне для дэпартацыі, але фізічна яго нельга ў Беларусь дэпартаваць, няма механізма. І самае галоўнае, мы павінны памятаць, што Еўрапейская канвенцыя прадугледжвае забарону дэпартавання ці экстрадыцыі, калі могуць пагражаць прымяненне катавання бесчалавечнага абыходжання. У выпадку з беларусамі, якіх дэпартуюць у Беларусь, гэта безумоўна выступае. Безумоўна, яны знаходзяцца пад пагрозай прымянення катавання бесчалавечнага абыходжання. Спадар Михалевич, вось паводле інфармацыі Свабоды адбывалася ўсё так, што беларусаў у кайданках пасадзілі на самалёт, адвезлі ў Вільню, там з аэрапорту павезлі да мяжы з Беларусю і там пакінулі ў нейтральнай зоне. Ці былі ў іх нейкія юрыдычныя магчымасці звярнуцца да літоўскіх тых жа ўладаў, папрасіць у іх прытулку, ці гэта ўжо было бессэнсоўна і безнадзейна? І ўсё было зроблена паводле закону працэдуры, і ніякіх ужо шансаў у іх пазбегнуць гэтай дэпартацыі не было, як толькі іх ужо затрымалі і павезлі з Швецыі ў Літву. Былі шансы звярнуцца ў два вельмі важных механізмах. Гэта 39-е правіла Еўрапейскага суда па правах чалавека. Думаю, з вялікай долей верагоднасці гэта 39-е правіла беспрацавала і было б накладзены мараторый забарона на дэпартацыю. Таксама можна было звярнуцца ў камітэт Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па правах чалавека, але в саму Літву было вельмі мала шансаў увогуле звяртацца і штосьці атрымаць, таму што ўнутры всяго еўразвяза, нават шырэй, дзейнічае Дублінская канвенцыя, па якой калі адна краіна разгледзела прашэнне прытулку, іншая краіна ўжо мае магчымасць і права карыстацца і выконваць тое рашэнне, якое гэтая краіна, в дадзеным выпадку Швецыя, прыняла. Таму, на жаль, такіх магчымасцяў, вялікіх магчымасцяў з Літвой ўжо не было. Ну і плюс да гэтага мы ведаем, што Літва у стасунку да правоў чалавека і ўвогуле ў разуменні правоў чалавека звычайна мае нашмат меншыя стандарты, чым тая Швецыя ці, в прынцыпе, краіны Скандынавіі, краіны заходняй Европы. Таму лепш гэта все, конечно, вырашаць, знаходзіцеся ў Швецыі. І думаю, што вельмі важна таксама пачаць ціск на Літву, каб яна не перастала выконваць просьбы іншых краін. Літва, безумоўна, мае права ў рамках сваёй працэдуры штосьці такое рабіць, але гэта вельмі дрэнна тое, што Літва пачала выконваць, быць субвыканаўцам, як гэта сказаць, падрадчыкам іншых краінаў развязу. Спадар Вассерман, вы ўжо сказалі, што ў лютым нібыта міграцыйнае агентства шведскае абнавіла сваю інфармацыю наконт Беларусі. А як так атрымоўваецца, што ў тых справах, якія былі распачатыя раней, гэта інфармацыя не ўлічваецца? Вам неяк патлумачылі, чаму гэта атрымалася? Нет, не потлумачили. Я могу только спекулировать, что тут идет говорка снова про некомпетенцию. То есть у Швеции вельми мощная эта система разделения обовязков, потому что есть юридичный отдел, який робить справоздачи по краине,
І ёсць аддзел там, дзе сядзяць інспектары, якія разглядаюць справы. І у прынцыпе аддзел, які робіць справаздачы, не можа прымусіць інспектараў, не можа прымусіць тех, хто выконвае гэтую працу, прачытаць гэтую справаздачу. Але зараз міграцыйнае агентства абяцала пераглядзець свае руціны і паглядзець, чаму так атрымалася. То есть яны прызнаюць, што гэта памылка. А чаму гэта памылка адбылася, мы яшчэ паглядзім. Вы казалі, што ёсць яшчэ некалькі справаў беларусаў, якія цяпер знаходзяцца на разглядзе, і фактычна яны ў такой самай сітуацыі патэнцыйна. Ці маеце вы нейкія запэўніванні з шведскага боку, што гэтая сітуацыя не паўторыцца? І што вы раіце цяпер рабіць гэтым людзям, якія знаходзяцца ў падобнай сітуацыі? Ёсць, я ведаю яшчэ некалькі беларусаў, якія знаходзяцца ў падобнай сітуацыі. Мне складана ім штосьці параіць. То есть, з аднаго боку, по законадаўству яны абавязаны пакінуць краіну. І, у прынцыпе, зараз мы ведаем, што калі яны гэта не зробяць, то ім можа пагражаць гвалтоўная дэпартацыя. Я спадзяюся, што ў гэтым працэсе перагляду справаў таксама гэтыя беларусы будуць улічаны. І таму мы, як я казаў, знаходзімся на дыялоге з міграцыйным агентствам, каб яно ўвяло нейкі мараторый на дэпартацыі. Ну і паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Спадар Михалевич, якія практычныя крокі вы параілі б тым людзям, якім пагражае дэпартацыя з краіны развязу? Ну, па-першае, якія крокі можна зрабіць, вы ўжо казалі там пра зварот да камітэту ААН. Пакуль гэтыя людзі яшчэ знаходзяцца ў краіне, пакуль у іх ёсць магчымасць камунікаваць свабодна, пакуль у іх ёсць магчымасць падаваць нейкія апеляцыі. І другі момант, ну, калі іх ужо взялі, так бы мовіць, у кайданкі, ці застаюцца нейкія шансы яшчэ знаходзячыся ўжо фактычна зняволеным, камунікаваць неяк і рабіць нешта, ці застаюцца яшчэ нейкія выхады з гэтай сітуацыі, ці ўжо безнадзейна? Как застаются? Трэба мець контакт з юрыстам, з адвакатам. Як я уже сказаў, гэта і 39-е правіла АБСЕ і Камітэта ААН па правах чалавека. Але таксама зыходзячы з таго, што вот інфармацыя па краіне паходжання, это называецца Country of Origin Information, інфармацыя па краіне паходжання ў Швецыі была абноўлена, і былі вельмі істотныя моманты не ўлічаны, трэба чарговы раз падаваць просьбу на перагляд. Што праўда, звычайна міграцыйныя службы адмаўляюць, бо яны вельмі радуюцца, што справа ўжо прайшла, закончыліся судовыя інстанцыі і звычайна яны не ідуць на гэты перагляд, але можна, як я ўжо сказаў, прымяняць ААНаўскія камітэты па правах чалавека і Еўрапейскі суд па правах чалавека. І той, і адзін, і другі з вялікай доляй верагоднасці звычайна ў адносінах да Беларусі ўводзіць тэрміновую меру, якая забараняе на час разгляду скаргі, не назаўсёды, але на час разгляду скаргі забараняе праводзіць дэпартацыю. Тым жа беларусам, якія знаходзіліся ў Швецыі, якіх потым дэпартавалі, ім раілі, так бы мовіць, нефармальна выехаць самім з развязу, паехаць, напрыклад, Турэччыну ці ў Грузію. На вашу думку, спадар Михалевич, гэта нармальная была парада? Ну, як бы ясна, што з заднім розумам зразумела было б лепш, напэўна, ім выехаць, але, в прынцыпе, для людзей, якія не ўпэўнены на 100%, што іх дэпартуюць, наколькі гэта правільны шлях самім выехаць у неўразвязаўскую краіну? Для некаторых з гэтых людзей ёсць яшчэ такая цяжкія абставіны, што ў іх ёсць забарона в'езда ў шенгенскую зону, так званы СІС, шенгенская інфармацыйная сістэма. Часам это забарона на 5 гадоў, таму што для каго з іх это можа пагражаць адсутнасцю магчымасці ўвогуле в'ехаць у любую краіну і развязана на працягу наступных 5 гадоў, напрыклад. Так? Таму кожная канкрэтная сітуацыя вельмі унікальная, але калі няма Інтэрпола, то, безумоўна, калі няма розшуку па каналам Інтэрпола, пакуль яшчэ, то я думаю, што і Чарнагорыя, і Грузія, і нават Турцыя з'яўляюцца далёка не найгоршым варыянтам, куды можна паехаць. Па меншай меры там
ну, в той же Чарнагорыі, напрыклад, ці ў Грузіі ёсць нейкія магчымасці бараніць. Аўтаматычна слухаць все рэкамендацыі міграцыйнай службы, таму што гэтыя рэкамендацыі бываюць вельмі розныя, і, зразумела, гэтыя рэкамендацыі в асноўным ідуць на карысць той краіны, якая проста спрабуе пазбавіцца ад чалавека. Спадар Вассерман, я хацеў бы вас спытацца тое ж самае. Вось тыя людзі, якія цяпер у такой сітуацыі, у падобнай сітуацыі да тых беларусаў, якіх дэпартавалі, на вашу думку, ці застаецца для іх вось гэтае выйсце і ці правільна для іх было б выехаць са Швецыі самім? Ці все ж такі, на вашу думку, больш імаверна, што такі выпадак не паўторыцца? На жаль, я не могу казаць. У мяне нават не было ў мыслях, што такі выпадак можа адбыцца. Таму мне вельмі складана аналізаваць і казаць, ці ён можа паўтарыцца, ці не. Мы ў дыялоге з міграцыйным агенцтвам, хочу яшчэ раз паўтарыцца, і мы зробім усё, каб гэта не паўторылася, але, на жаль, гэта не залежыць толькі ад нас. Гэта залежыць ад міграцыйнага агенцтва і ад шведскага ўрада. Таму я са свайго боку не магу даць ніякіх гарантый. Адзінае, што я магу казаць, што кожны чалавек мусіць дбаць пра сваю асабістую бяспеку. То есть амаль усё, што угодна, лепш, чым апынуцца у лукашэнкаўскай вязніцы. З іншага боку, я магу казаць, што зразумела, з боку Швецыі гэта вельмі непрыстойныя паводзіны, как бы штурхаць людзей, якія шукаюць прытулак з адной краіны ў іншую. Але гэта на сумленні Швецыі, а што датычыцца кожнага чалавека, трэба дбаць пра сваё жыццё, сваё здароўе, сваю бяспеку усімі магчымымі спосабамі. Спадар Михалевич, я хацеў бы у вас спытацца як у юрыста, наколькі я зразумеў з вашых словаў, немагчыма падавацца на прытулак у іншай краіне Еўразвязу, калі адна краіна Еўразвязу вам ужо адмовіла. Але з практычнага гледзяшча, калі б гэтыя людзі проста выехалі са Швецыі в суседнюю краіну Еўразвязу і там паспрабавалі б падацца, ну, прынамсі, яны выйгралі б нейкі час, ці ім бы пагражала таксама тэрміновая дэпартацыя. І вось гэта можа быць практычным выйсцем, калі ёсць адкрытая мяжа з нейкай суседняй краінай развязу, вам адмовілі ў іншай? Так, безумоўна, гэта было б выйсцем, калі б яны пераехалі ў Польшу. Я ведаю, што некаторыя людзі так рабілі, і па выніках у Польшы нейкі статус атрымлівалі. Па меншай меры Польшча не рэалізуе прымусовую дэпартацыю Беларусі. Гэта ўжо велізарная перавага, таму як бы пераезд у самую Польшу, но ён бы даў бы не толькі нейкі час, але з вялікай доляй верагоднасці людзі бы змаглі пасля па выніках няхай не статусам бежанца, але нейкую легалізацыю атрымаць. Таму гэта таксама сённяшняй інфармацыі пра тое, што практычная пагроза дэпартацыі не проста ёсць, яна была ўжо ў некалькіх выпадках рэалізавана. Гэта, безумоўна, з'яўляецца такім выйсцем, таму што тая самая Польша сітуацыю Беларусі разумее нашмат лепш. Польская інфармацыя па краіне паходжання па Беларусі нашмат больш глыбокая, чым тая інфармацыя, якая ёсць у міграцыйнай службе. У Польшы ёсць некалькі ўнутраных структураў, напрыклад, Цэнтр усходніх даследаванняў, які рэгулярна абнаўляе па Беларусі інфармацыі, якім польская міграцыйная служба, офіс па справах замежнікаў, які надае статус, якім карыстаецца. Плюс да гэтага заўсёды можна спрабаваць паказаць новыя абставіны, якія ўзніклі за апошні месяц, і спрабаваць ісці і падавацца на ноў у іншай краіне і уваходзіць, напрыклад, у судовае абскарджанне, калі будзе адмова. То бок нейкі час, безумоўна, гэтым выйграецца, і не толькі час, як я ўжо сказаў, той за Польшчы, агульна больш спрыяльнае, большае разуменне праблемы беларусаў. І, прынцыпе, гэта вырашыць нашмат прасцей. Ужо былі выпадкі, калі беларусы, якія не атрымлівалі, або атрымлівалі адмовы і дэпартацыйныя прадпісанні в іншых краінах, напрыклад, той жа Польшчы легалізоўваць. Спадар Вассерман, апошняе пытанне да вас. Ці ёсць все ж такі магчымасць неяк
працаваць са шведскімі палітыкамі, хоць вы кажаце, што міграцыйнае агенцтва вельмі аддзеленае ад палітычнай сістэмы і вельмі незалежнае. Тым не менш, грамадскі ціск і падняцце гэтага пытання сярод шведскіх палітыкаў, ці можа гэта неяк паўплываць на далейшы лёс беларусаў, якім пагражае дэпартацыя? Грамадскі ціск, так. Грамадскі ціск вельмі дапамагае. Вось калі мы распачалі вось гэты дыялог з міграцыйным агенцтвам, гэта адбылося таму, што многія медыа пачалі пісаць пра справу з Константинам Серогіным, якая сапраўды была вельмі абуральная. Палітыкі могуць дапамагчы стварыць гэты грамадзянскі ціск, таму што яны ўсё ж такі выбітныя персоны, вядомыя сярод выбаршчыкаў. Вось, таму праз грамадскі ціск, так, гэтаму можна дапамагчы. Напрямую палітыкі не могуць шмат чаго зрабіць, таму што гэта супярэчыць шведскай канстытуцыі. Шведская конституция зроблена так, каб палітыкі не маглі указваць агенцтву, што яму рабіць, і калі яны будуць гэта рабіць, то гэта будзе скандал. Але уплываць на грамадзянскае меркаванне яны, безумоўна, могуць. Гаспадар Михалевич, я папрасіў бы вас падсумаваць і даць кароткія практычныя парады вось людзям, якія знаходзяцца ў сітуацыі, калі яны падаюць на прытулак, ім адмаўляюць і кажуць, што ім пагражае дэпартацыя. Што найперш вы параілі б зрабіць гэтым людзям? Праходзіць все нацыянальныя інстанцыі, безумоўна, все нацыянальныя суды. Калі хаця б што-небудзь змяняецца, звяртацца з заявай аб паноўным новым разглядзе ў сувязі з тым, што істотна змянілася інфармацыя, істотна змянілася сітуацыя ў Беларусі, была абноўлена інфармацыя аб краіне паходжання, і калі все нацыянальныя інстанцыі прайграныя, карыстацца Еўрапейскім судом па правах чалавека і камітэтам ААН па правах чалавека. Калі нічога гэтага не спрацоўвае і сапраўды ўжо пагражае сама фізічна высылка, ну тады ці спрабаваць пагадзацца на выезд у іншую краіну, на краіну менш бяспечную. Можна сабе падабраць, як я ўжо сказаў, апроч Чарнагорыі, можна спрабаваць выязджаць штосьці вельмі далёкае, там Мексіку ці нешта там безвізавае, ці тое, куды можна атрымаць. Але перш чым выязджаць па-за межы Еўразвязу, вы не раілі паехаць унутры Еўразвязу, тую ж Польшчу? Спачатку так. Спачатку я бы раіў бы паспрабаваць пераехаць тую самую Польшчу і падацца на nou адкрытых абставінах, як бы ў Польшчы. І па меншай меры, як я ўжо сказаў, Польшчы з вялікай доляй верагоднасці на сённяшні дзень такая дэпартацыя дакладна не адбудзецца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што нашымі гасцямі сёння быў прадстаўнік Народнай амбасады Беларусі ў Швецыі Зміцер Вассерман і юрыст Алесь Михалевич. У празе з вами быў Алексей Знаткевич. Гэта праграма «Пік свабоды». Калі вам спадабалася гэтая гутарка, калі ласка, пастаўце пад ёй лайк альбо падзяліцеся ёй, калі гэта для вас бяспечна, так яе змогуць пабачыць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.